Веснавыя палявыя работы завершены, пераможцы абласных спаборніцтваў вызначаны. Гатоўнасць нумар 1 у Віцебскай вобласці на летніх канікулах будуць працаваць 29 аздараўленчых лагераў. Да пачатку купальнага сезона вадалазы намерены прывесці ў парадак не менш за 70 вадаёмаў вобласці. Далей пра гэта іншыя падрабязней у студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. Падведзены вынікі абласных спаборніцтваў на вясенніх палявых работах. Сёлета яны праводзіліся сярод працаўнікоў аграпрамысловага комплексу ўпершыню па некалькіх намінацыях. Сярод інтэграцыйных структур пераможцай прызнана Аршанская, адкрытае акцыянернае таварыства Аршанскі камбінат хлебапрадукту. Сярод экіпажаў трактарыстаў-машыністаў, занятых на веснавым узворванні і на падрыхтоўцы глебы да сяўбы, спіс пераможцаў узначалілі аршанскія хлебаробы Дмітрый Філіповіч і Леонід Яшченка, Сергей Романовский и Дмитрий Шенкевич, Рыгор Медведский, Миколай и Максим Роткины, Михаил Миронько и Юрий Шенкевич. На сяўбе збожжавых і зернебабовых культур, рапсы і кукурузы пераможцамі сталі Вадим Тятерка з адкрытага акцыянернага таварыства Віцебскі мясакамбінат, Александр Стамброўскі з філіяла Задняпроўскі Аршанскага района, Віктор Суднік з ААТ Докшаскі райаграсервіс, Михаил Булатаў з Альгускага і Александр Парневич сельгазпрадпрыемства Дунілавічы аграпастаўскага района. На нарыхтоўцы кармоў сёлета таксама аб'яўлены абласныя спаборніцтвы. Пераможцы будуць названы сярод інтэграцыйных структур, трактарыстаў-машыністаў, занятых на скошванне, вырушэнні, змяльчэнні, адвозцы траў. Яны будуць удастоены грашовых прэмій у памеры ад 510 до 1020 рублёў. Майстар-класс по народных рамёствах, выступлении милиционера-кинолога и знаёмства с ратавальной спецтехникой. У Першамайскім раёне Віцебска адзначаюць Міжнародны дзень абароны дзяцей. Ён традыцыйна святкуецца 1 чэрвеня. Свята ладзілася ў адзінай у вобласці спецыяльнай агульнаадукацыйнай школе-інтэрнаце для дзяцей з парушэннем слыху. Запрасілі на яго таксама шматдзетныя, прыёмныя, апякунскія сем'і з усяго раёна. Як забаўлялі дзяцей напярэдадні іх свята, раскажа наш корэспандэнт Ольга Шмаргун. Расфарбаваць дзяцінства яркімі і радаснымі падзеямі. Дарослыя сёлета пастараліся зрабіць самае дзіцячае свята незабыўным. Двор школы-інтэрната для дзяцей з парушэннямі слыху ператварыўся ў казачную краіну. З мыльнымі бурбалкамі, малюнкамі на асфальце, вясёлымі гульнямі і майстар-класамі. Свята раённага маштаба ладзяць яго 5-й год запар. Запрашаюць таксама прыёмныя, апякунскія і шматдзетныя сем'і. Конечно, государство поддерживает семьи, воспитывающие детей с инвалидностью, семьи многодетные, опекунские. В Первомайском районе города Витебска проживает на сегодняшний день около 600 деток, имеющих инвалидность. В школах детки обеспечены бесплатным питанием, бесплатными пользованием учебниками. Конечно, в летний оздоровительный период они посещают детские оздоровительные загородные лагеря, пришкольные лагеря. Сапраўдны хедлайнер свята – нямецкая аўчарка «Дукат». Ад яго выступлення ў захапленні і дзеці, і дарослыя. Самыя смелыя рашаюцца нават пачаставаць сабаку. Міліцыянер-кінолог Іван Кольба, з якім «Дукат» служыць у чыгуначным аддзеле дэпартамента аховы, дэманструе унікальны трук, якому навучыў чатырохлапага сябра. «Дукат» служить. В пограничных войсках я просто служил, вот. И видел вот эти элементы дрессуры такие, мне понравилось очень сильно. Я тоже захотел собаку тоже научить. Вот. Для детей это очень хорошо, интересно, весело. Гэта на дзіцячых святах «Дукат» мілы і абаяльны, а на службе ён сур'ёзная пагроза для зламыснікаў. Ад яго не збегчы, не схавацца. Як і кожны супрацоўнік дэпартамента аховы, ён на варце бяспекі. Пра ўсе нюансы службы сёння дзеці змаглі распытаць, а таксама забрацца ў службовы аўтамабіль, прымерыць бронежылет і шлем. Управленне дэпартамента аховы – адзін з шэфаў школы-інтэрната. І нават падчас свята для людзей у пагонах у прыярытэце тэма бяспекі дзяцей. На территории Витебской области на сегодняшний день, что касается школьного образования, учреждений школьного образования, то 99% оборудованы кнопками тревожной сигнализации. Что касается учреждений дошкольного образования, на сегодняшний день у нас практически 80% оборудовано, остаются необорудованными 45 детских садиков, которые располагаются в городе Орша. В рамках развития Аршанского региона и не только подписан договор об оказании безвозмездной спонсорской помощи. Убачыць крыміналістычную лабараторыю следчага камітэта і пратэсціраваць спецтэхніку ратаўнікоў, зрабіць сувенір з паперы і навучыцца саломапляценню. У школы-інтэрната много сяброў. Яны круглы год не абыходзяць дзяцей увагай. В нашей школе обучается 115 человек.
Это дети не только из города Витебска, но и со всей Витебской области, потому что наша школа единственная по такому профилю в Витебской области. У нас много друзей из частных компаний. Многие люди пытаются даже, пускай небольшую лепту, но внести радость в жизнь наших детей. Гэты святочны дзень дарослыя пастараліся зрабіць вясёлым і бесклапотным, якім і павінна быць сапраўднае дзяцінства. Ольга Шмаргун, Александр Рындзін, навіны, Витебск. У Витебской области на летних каникулах будут працаваць 29 аздараўленчых лагераў. До пачатку першай змены застаецца зусім няшмат часу. До открыцця сезона папярэднічала вялікая работа па падрыхтоўцы. Адноўлены фасады, адрамантаваны пакоі, навялі парадак на тэрыторыях. Усё, каб канікулы запоўніліся надоўга. Падрыхтоўка дзіцячых лагераў на асаблівым кантролі ў прафсаюзаў. Умовы адпачынку, арганізацыя харчавання, праца выхавацеляў, повараў і медсясцёр. Гэта таксама клопат правкамаў. Каждый год в нашем детском оздоровительном центре появляются какие-то новинки. Гэты аздараўленчы цэнтр у Шумілінскім раёне ўжо цалкам гатовы да прыезду дзяцей. У міжсезонне зрабілі касметычны рамонт, аднавілі медыцынскі корпус, замянілі частку кухоннага абсталявання. Справа за малым завяршыць добраўпарадкаванне тэрыторыі. Зараз тут высаджваюць кветкі і наводзяць парадак. Подготовка детского центра идет круглогодично. Зимой обычно разрабатывается проектно-сметная документация, идет ремонт внутри помещений, чтобы выйти к началу оздоровительной кампании достойно. За змену ў дзіцячым цэнтры «Дружба» адпачываюць па 110 чалавек. Для дзяцей арганізавана 5-разовае харчаванне, адкрыты басейн, абсталяваны альтанкі. Уся тэрыторыя, гэта 18 гектараў, упрыгожана арт-аб'ектамі. Адпачынак атрымоўваецца яшчэ спартыўным. На тэрыторыі лагера пляцоўкі для міні-футбола, волейбола, тенниса. На гэтых летніх канікулах з'явіцца яшчэ одна для воркаута. Самое главное, чтобы ребенок этих 18 дней, у нас смена длится 18 дней, забыл, что такое планшет, компьютер, но вспомнил, что такое футбол, волейбол. У нас есть скрытые площадки, вроде как бы и под крышей, но тем не менее на воздухе. Уваход дазволены толькі пасля адабрэння камісіі, у якой спецыялісты розных ведомстваў. Прыёмка лагеру для летняга сезону ўжо ідзе. Сардэчна запрашаем, скажуць, не толькі стацыянарныя, загарадныя, але і лагеры з дзённым прабываннем, для прыкладу, спартыўныя і школьныя. Активность должна быть направлена на их личностное развитие, расширение их эрудиции, кругозора. Отсюда и так называемые наши профильные лагеря, профильные смены, где кто-то углубленно изучает какие-то предметы в игровых формах в период оздоровления. Задача дарослых зрабіць летнія канікулы максимально запамінальнымі і карыснымі. У кожным лагеры своя оздоровленчая и забаўляльная программы. Профсоюзы области всегда активно участвуют в летнем детском оздоровлении. Наряду с этим Федерации профсоюзов Беларуси в прошлом году было выделено на безвозмездной основе 16 тысяч рублей для оказания помощи членам профсоюзов, для компенсации стоимости расходов на приобретение путевок в детские летние оздоровительные лагеря для детей из малообеспеченных, многодетных и неполных семей. В текущем году на данные цели Федерация выделила уже 17 тысяч рублей. Ужо зусім хутка на тэрыторыі дзіцячых лагераў будуць гарэць моладзевыя кастры. Так традыцыйна адзначаюць адкрыццё і закрыццё кожнай змены. Наперадзе час новых знаёмстваў, прыгод і яскравых успамінаў. Віктор Праліч і Олег Чарняк, навіны, Шумілінскі раён. Фінал шоу талентаў для выхаванцаў дзіцячых дамоў і школ-інтэрнатаў прайшоў у Доме культуры Віцебскай ветакадэміі. Праект арганізаваны дабрачынным таварыствам «Добрае сэрца». Фіналу папярэднічалі адборныя туры ў Багушэўскай і Сенінскай школах-інтэрнатах. Удзел у іх прынялі больш за паўсотні дзяцей. Яны спявалі, танчылі, чыталі вершы, гралі на розных музычных інструментах. Імкнуліся ўразіць журы сваімі талентамі. У якасці ўзнагароды удзельнікі шоу адправіліся ў залу камп'ютарных гульняў і кантактны зоапарк. А таксама прынялі ўдзел у фотасесіі. На фінал у Віцебск прыехалі самыя артыстычныя і адораныя. Каждый раз, когда мы приезжаем в каждый детский дом, они очень активно готовятся, то есть они прямо даже в наш разговор, они уже вклиниваются, говорят, а можно мы этот конкурс устроим, можно этот конкурс. Без проблем, ребят, все что угодно. Они очень хорошо готовятся. Даже сейчас мы были в Сенинском детском доме, нам было крайне тяжело выбрать победителей. Но мне еще раньше хотелось научиться играть на гитаре, и как бы не было такой возможности у нас в школе. А потом нам спонсор подарили гитару, и сразу понял, то, что надо научиться. Но я вот занимаюсь полгода уже. Надо это репетировать каждый день, оттачивать. Но если будешь долго и упорно работать, то ты всегда будешь побеждать.
Дабрачыннае таварыства «Добрае сэрца» з'явілася ў Віцебску не так даўно і аб'яднала неабыякавых людзей. Яны імкнуцца зрабіць жыццё дзяцей, што выхоўваюцца без бацькоў, больш яркім і насычаным. Ідэя шоу талентаў для выхаванцаў дзіцячых дамоў і школ-інтэрнату ўзнікла летась. Уладальніцай гран-пры сёлета стала Ангеліна Чыжыкава з Сенінскай школы-інтэрната. У якасці прыза яна атрымала паездку ў мінскі аквапарк. Беларускі алфавіт у творах мастацтва. Новы арт-праект прадставіла віцебская мастачка Тома Пракоф'ева. Яго прэзентацыя адбылася ў абласным краязнаўчым музеі. На графічных работах аўтарка праілюстравала 28 літар беларускай азбукі. Кожная з іх пазначана агульнавядомымі сімваламі нашай краіны. Тут сабраны архітэктурныя славутасці, брэнды, вядомыя людзі нацыянальнай стравы, а таксама жывыя беларускія словы, якія не маюць аналагаў у іншых мовах свету. Я очень много путешествую, и как человеку, который посещает какую-то страну, мне хочется все-таки иметь какое-то более полное представление о ней. И мне вот захотелось, чтобы туристы, которые приезжали к нам, у них тоже была такая возможность. Ее заслуга в том, что она в каждой букве подобрала самое главное, самое верное, самое четкое. И самое главное мне, как педагогу, очень приятно, что она великолепно закомпоновала и все это рассказала в 3 цветах. Понимаете, каждая работа в отдельности, каждая буква – это своего рода, как произведение искусства. На аснове гэтай серыі карцін у бліжэйшы час мастачка плануе выдаць даведнік на 3 мовах – беларускай, рускай і англійскай. Кніга будзе цікава і беларусам, і гасцям нашай краіны. А тым часам набліжаецца купальны сезон. Берагі вадаёмаў становяцца любімым месцам адпачынку гараджан. Пакуль тэмпература ў рэках і азёрах не самая камфортная для купання. Але ёсць тыя, хто гадзінамі не вылазіць з вады. Гаворка пра вадалазаў. Іх вясновы клопат прыбраць смецце са дна вадаёмаў. Колькі рэк і азёр на Віцебшчыне чакае генеральная ўборка, ведае Артур Смалякоў. На самы паўночны рэгіён Беларусі прыпадае трэць усіх вадаёмаў краіны, але не ўсе яны трапляюць у спіс рэк і азёр, якія штогод прыводзяць у парадак да купальнага сезону. Першачарговая ўвага тым, што знаходзіцца ля санаторыяў, аздараўленчых лагераў ці грамадскіх пляжаў. На адным з такіх вадаёмаў зараз якраз працуюць вадалазы. Возера Сосна ў вёсцы Доўжа – любімы маршрут віцяблян у спякотныя дні. Чего, ковров еще не доставали. Акваторыю 500-метровага пляжа прачэсваюць 2 вадалазы. Пластыкавыя бутылькі, драўляныя палкі, шкло. Нечакана с дна вадаёма дасталі дыван. Гэтае возера хоць і прыбіраюць штогод, але пасля зімы смецця на дне хапае. Віной таму аматары зімовай рыбалкі, якія на лёдзе пакідаюць тое, што трэба было данесці да сметніка. Из воды достают водолазы зачастую бытовой мусор. Приходят и всякие там другие находки времен даже Отечественной войны, там каски. У нас даже в Аршанском районе, в Аршанской спасательной станции создан такой своеобразный музей предметов, которые извлечены при обследовании водоемов и пляжей. У генеральной уборцы водоемов на Витебшчине занятыя водолазы 10 ратавальных станций и маневрано-пошуковой группы. Подводный стаж у Владислава Мартыненки амаль 500 гадзін. Ён водолаз 3-го класса. Ближэй до осени плануе подтвердить другі. Температура воды не больше за 10 градусов, але у специальных костюмах нават горача. Маска, трубка, акваланг, и гидрокостюм. Тепло. Даже в данный момент стоять на берегу с вами разговаривать, жарко. Баллона с кислородом хапае на гадзіну. Працы водолазов часто заминает дрэнная бачнасць под водой. Приходится быть удвоя осторожным. Считается, что идеальная работа для водолаза – это когда прозрачность воды, скажем так, хотя бы более метра. В данных условиях здесь где-то около 1,5 метра видимость в воде, но поскольку водоем стоячий, 1-2 прохода водолаза, и, собственно говоря, видимости практически там уже не будет. Есть такая пословица или поговорка: зрение водолаза на кончиках пальцев. То есть он должен не видеть, он должен щупать. До пачатку купальнага сезона ў Віцебскай вобласці плануюць прывесці ў парадак не менш за 70 вадаёмаў і не стамляюцца паўтараць: чыста і бяспечна не там, дзе прыбіраюць, а там, дзе не смецяць. Артур Смалякоў, Ольга Маслоўская і Михаил Христофораў. Навіны Віцебскі раён. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюся. Партнёр прогнозу надвор'я – газета «Витбичи». У нас только свежие новости. Будем вместе. Витбичи. Подпишитесь сегодня.
У ближайшие сутки по области будет воблачно с прояснениями. Ночью и раніцай по ўсходняй палове, днем месцамі кароткачасовые дожди, навальницы. Ветер полночный 5-10, при навальнице порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью +6, +13, днем +17, 22. У Витебску будет воблачно с прояснениями. Ночью и раніцай кароткачасовый дождь, навальница. Днем без істотных опадков. Ветер полночный 5-10, при навальнице порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью +11, +13, днем +17, 19.